Захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Зіновій Самуілович Гарэлік, удзельнік Вялікай Айчыннай вайны, капітан, герой Савецкага Саюза. Баявы шлях Зіновія Гарэліка пачаўся ў чэрвені 1941 года. У баях пад Данецкам ён быў цяжка паранены і амаль год правёў у шпіталі. Летам 1942 Зіновій Гарэлік накіраваўся ў якасці камандзіра стралковага ўзвода ў Сталінград. Яго байцы трымалі абарону ў раёне трактарнага завода. З вялікай цяжкасцю, але яны здолелі утрымаць пазіцыі. 16 кастрычніка 1943 года ужо на пасадзе камандзіра стралковай роты Зіновій Гарэлік са сваімі байцамі першым у палку фарсіраваў Днепр у раёне вёскі Шчыцы Лоеўскага раёна Гомельскай вобласці. Яго рота адразу трапіла пад ураганны агонь праціўніка. Загінулі ўсе камандзіры ўзводу. І тады Зіновій Гарэлік сам лёг за станкавы кулямёт і знішчыў разлікі адной гарматы і 2 кулямётаў гітлераўцаў. Потым адважны афіцэр павёў сваіх байцоў у атаку. Пад яго камандаваннем рота захапіла 2 варожыя гарматы, развярнула іх на захад і абстрэльвала з іх гітлераўцаў. Выкарыстоўваючы гэты агонь, байцы Зіновія Гарэліка захапілі нямецкія траншэі і замацаваліся ў іх. На наступны дзень Зіновій Самуілович зноў быў цяжка паранены і апынуўся ў шпіталі. Там яго напаткала вестка, што яму прысвоена званне Героя Савецкага Саюза. Ордэн Леніна і залатую зорку героя яму асабіста ўручыў тады яшчэ генерал арміі Канстанцін Ракасоўскі. Імя ураджэнца Асіповіча Зіновія Самуіловича Гарэліка носіць адна з вуліц яго роднага горада. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.